Меня зовут Владимир Бураков. Я працую з дрэвам, спрабую рабіць нешта прыгожае, наколькі мне атрымліваецца. Кажуць, што усе мы родам з дзяцінства, і калі я сам думаю пра гэта, то я перш за ўсё ўзгадваю, што неяк гадоў у 9 я ножыкам вышкрабаў нейкі партрэт невялікі. Ну і калі там бабулі, дзядулі, там бацькі былі ў захапленні, паставілі гэта пад шкло, там дзед абвесціў, што гэта нейкі фараон. Вось, то мне было, канешне, вельмі прыемна. Вось. Ну, калі сур'ёзна, то бадай што, напэўна, самым галоўным фактарам было тое, што калі я вучыўся ў мастацкай школе, то мой настаўнік Пятруль Людміла Івановна пасля заканчэння параіла мне звярнуць увагу на разьбярства і параіла паспрабаваць. Была такая сістэма прафесійнай такой адукацыі ў школах, накіравацца мне ў міжшкольны вучэбны камбінат на Якуба Коласа, дзе я атрымліваў прафесію рэзчыка па дрэве. Ну, то есть раз на тыдзень цягам, пэўна, 2 гадоў, то есть я ездзіў, і замест, калі мои там аднакласнікі атрымлівалі прафесію, там, хто штукатура, хто кіроўца, хто там праграміст, то я вось вучыўся на разьбяра. То есть там нам давалі першыя такія азы, зразумець, што гэта, як гэта робіцца. Ну і вось я там вучыўся. Вось, магчыма, настаўнікам падабалася, таму што яны мяне агітавалі пайсці вучыцца ў бабруйскую вучэльню. Вось, на разьбяра, але я пайшоў іншым шляхам, але разьбярства не закінуў. Вось. Ну і вось з тых часоў я раз-пораз нешта рабіў, чамусьці вучыўся, сам ужо атрымліваецца на ўласным вопыце. Как это ў дзяцінстве, спачатку проста з нейкіх падзелак, там я рабіў нейкія выявы там чалавека, ці кубачкі, памятаю, там з ліпавых невялікіх ствалоў, ліпы, рабіў кубачкі дэкаратыўныя. Вось, ну а калі пачаўся вучыцца разьбе, то першае, што нас вучылі, гэта геаметрычная разьба. Вось, якая традыцыйна ў нас прысутнічае, вось, і якая аздабляла звычайна самыя розныя рэчы ў побыце, каб яны былі больш прыгожымі. Гэтае навучанне, яно такое, не вельмі акадэмічнае было. Нам хутчэй паказвалі розныя варыянты тэхнікі. Вось, а што мы ўжо там выраблялі, гэта было, як кажуць, кожнага свае густы свае. Мне было лягчэй, чым астатнім, таму што я меў з плячыма вось эту мастацкую навучанне, і мне не вызывала вялікіх цяжкасцяў прыдумаць нейкую кампазіцыю і рабіць яе. Я бачыў, што маім аднакласнікам было цяжкавата часам. Ім хутчэй за ўсё патрэбен быў нейкі ўзор. З майго досведу гэта не зусім традыцыйнае, хаця гэта ўсё, так, даволі адносна. То есть, з аднаго боку, я не з космоса з'явіўся, і я таксама натхняюсь, там, і гляджу розныя крыніцы, і ў тым ліку тое, што лічыцца традыцыйным мастацтвам. Калі казаць про такую, как сказаць, ортодоксальную, што ли, традыцыю, то, канешне, так, разьба па дрэве, гэта разьба ў такім чыстым выглядзе, без выкарыстання фарбаў, звычайна. Хаця, опять, зноў-такі, калі глядзець там на абразы, на
нейкія драўляныя шафы ці куфры, то есть яны уже каляровыя. Таму, ну, магчыма, гэта нейкі сінтэз. Я не магу сказаць, што гэта 100% нейкая нетрадыцыйнасць, яна мае свае там вытокі, карані і ўплыў таго, што я бачу там побач з сабой, там звычайны там ход жыцця, то есть як звычайны чалавек я хаджу па вуліцы, гляджу на птушак, на кветкі, вось чытаю кнігі, гляджу нейкія альбомы, гартаю соцсеткі, вось, ну і часам бывае, што вось прыходзіць нейкая ідэя, ты адчуваеш, што вось хочацца нешта зрабіць такога кшталту з нейкім такім сюжэтам, ну і потым пачынаеш уже гэта думаць пра матэрыял, пра нейкія памеры, як гэта зрабіць. Спачатку я не задумваўся пра тое, што можна размалёўваць. Я нават не ведаў, гэта вось можа быць дзіўна, але вось я не бачыў такой магчымасці. І можа это смешна прагучыць, што неяк я захацеў зрабіць падарунак сваёй сястры там і ейнаму мужу, вось, і зрабіў там куфэрачак, але там была выява там роднага горада, родных мясцін для ейнага мужа, гэта горад Лечча у Апуліі, Італія. Вось. І там я зрабіў леччынская ваўчыца, яна знаходзіцца пад дрэвам, пад дубам. Вось, я думаю, як жа гэта расфарбаваць? І адзінага, што я дадумаўся, гэта ўзяць каляровы лак для паўзногцяў. Вось, і я дрэва размаляваў, узяў два адцення зялёнага прыгожых лакаў такіх, і лісце вось гэтага дуба я зрабіў, выкарыстоўваючы гэты лак. А потым я выпадкова неяк ішоў па краме і бачу акрылавыя фарбы мастацкія, і як гэта меня... Я аслупянеў, думаю, чаму я вось... вучыўся в мастацкай школе, але мы не выкарыстоўвалі акрылавыя фарбы, я не ведаў, што быццам вось у жыцці там ёсць, у ремонце, каб пафарбаваць сцяну, падлогу, я не ведаю, столь, то есть фарбы выкарыстоўваюцца, а што ёсць акрылавыя фарбы, якімі зручна карыстацца для того, чтобы размаляваць нешта, нейкі драўляны выраб, я не задумваўся аб гэтым. І гэта здарылася недзе прыкладна где-то 10 год таму. Набыў сабе першыя фарбы і пачаў размалёўваць. Тады ў мяне было нешмат часу, я рабіў упрыгожванне для сваіх дзяўчынак. Потым уже я пашоў уже далей, стол, шафа. Тут. Колер — это сродак, пры дапамозе якога ты транслюеш нейкую інфармацыю. То есть это калі патрэбна паказаць, што гэта строй, менавіта нейкі строй народны, напрыклад, коцікі часам апранаюць народныя строі. Каб гэта было пазнавальна, каб гэта было больш інфарматыўна, і прыгожа, можа, то я выкарыстоўваю колер. Калі я лічу, што для гэтага твору колер будзе мешаць, перашкаджаць ці не палепшыць эту гармонію, то я не выкарыстоўваю колер. Па жыцці мой самы любімы колер зялёны. В гэтым сэнсе я его не абмінаю. Што датычыцца іншых колераў, я так скажу, што той твор, які ты робіш, з яго вынікае, якія колеры патрэбны. Гэта творчы працэс дыктуе. Фарбы выкарыстоўваю мастацкія акрылавыя фарбы. Яны бываюць даволі розных адразу гатовых колераў ці адценняў. Што датычыцца нейкіх дадатковых адценняў, змешвання, то, канешне, гэта патрабуецца часам, асабліва калі мы кажам пра строй, то тут дастаткова звычайныя можна выкарыстоўваць колеры, тым больш, напрыклад, ёсць кінаварь, то есть яна такого добрага чырвонага колера нашага беларускага сапраўднага. Часам трапляюцца колеры, якія вельмі падабаюцца. Гэта мой любімы зялёнае адценне. Я вельмі шмат яго зараз
выкарыстоўваю. Вось. Ну, а калі патрабуецца, то бярэш палітру, змешваеш і атрымліваеш тое адценне, якое жадаеш атрымаць. Ну, калі ёсць такі навык, калі ведаеш, як працаваць з колерам, то гэта не самае складанае. Самая складаная частка гэта ўсё ж такі выразаць з дрэва. Ну, апошнім часам я стараюся гадзіны 2-3 у дзень прысвяціць гэтаму занятку. Гэта вельмі добры час для таго, каб паслухаць нейкую добрую музыку, ці аўдыакнігу, ці нейкі там блог. Ну, каб выразаць вось ужо дасканала, як мне здаецца, котку, то з такого памера, то гэта недзе цэлы дзень, можа 10 гадзін, 12 гадзін працы для того, чтобы ее зрабіць вось вот таким памеры. Потым трэба яшчэ адшліфаваць. Ну і калі ёсць жаданне зрабіць нейкі каляровы строй, размаляваць, то таксама яшчэ некалькі гадзін працы з фарбамі, потым з лакам, для того, чтобы яна была ўжо зусім прыгожая і магла таксама праз гэтыя колеры, праз іншыя дэталі распавесці нейкую дадатковую інфармацыю, гісторыю. Ну, зараз працэс разьбы адбываецца дзе зручна. У гэтым сэнсе я зараз мабільны чалавек, то есть большасць, на гэты момант большасць стараецца на кухне, то есть разьба па дрэву ў гэтым сэнсе, калі ты працуеш з разцамі, то гэта не вельмі такі брудны працэс, то есть гэтыя вось стружкі, там габлюшкі, потым лёгка змесці, і кухня будзе нават часцей пасля, чым да гэтага. Вось. Калі, канешне, выкарыстоўваць нейкія такія тэхнічныя прылады, нейкія бормашыны, якія ствараюць пыл, то, канешне, гэта ўжо патрабуе нейкіх іншых памяшканняў, і трэба падумаць пра нейкае пылавыдаленне прымусовае, нейкі там пыласос павінен быць побач, каб гэта ўсё прыбіраць, таму што гэта ўжо не так і самому прыемна. Таму я, напрыклад, вельмі рэдка выкарыстоўваю для разьбы гэтыя вось такія тэхнічныя сродкі. Вось. А што датычыцца іншых месцаў, так, калі на вуліцы цёпла, то можна і сесці на лавачку, і коцікі любяць прыходзіць, дарэчы. Ёсць у мяне разьбярскія коцікі, якія любяць і на стамесках паляжаць, і на габлюшках, і гэта самае прыемнае для іх. Ну і паназіраць за працэс. Зараз працую з новай коткай. Спадзяюся, у мяне атрымаецца, і можна будзе пазнаць, што яна ў вілейскім народным строі. Праца гэта займае даволі шмат часу. Трэба быць уважлівым. Адзін мой знаёмы, ён займаецца ёгай, і запытаўся ў мяне, не хачу ли я займацца ёгай, медытацыяй. Я кажу, што я щось займаюсь. І ён падумаў, кажа, не, гэта не расслабленне і не медытацыя, гэта канцэнтрацыя. У нечым я з ім схільны пагадзіцца, таму што, канешне, тут калі не канцэнтравацца, то можаш нешта не тое зрабіць. А тут дрэва, яно памылак асабліва не дазваляе. Калі ўжо адрэзаў, то часам можна нешта прыклеіць, але гэта ўжо не вельмі добра. Каб ствараць мае творы, мне дастаткова даволі невялікай колькасці інструментаў. Вось. Можа, таму што гэта вось маё такое самавуцтва прыводзіць да гэтага, ці што. Больш важна жаданне, нейкая уседлівасць і гатоўнасць ператрываць нейкія першыя няўдачы, ці тое, што адразу не атрымліваецца. Кажуць сапраўдныя майстры, што для кожнага віду рэза, як правильно сказаць, то есть свой павінен быць нож,
Я не вялікі такі спецыяліст у гэтай галіне. Ну, некія назвы можна сказаць, што вось, ну, вось паўкруглая стамеска, вось гэта вось скандынаўскі нож, мне здаецца, называецца. Ну, такого рода ножы называюць, мне так вучылі, што гэта касяк. Ну, касы нож, касяк, ён самы галоўны інструмент для геаметрычнай разьбы. Ну і таксама, калі трэба вось некую там, скажем так, лінію ці граніцу задаць для наступных крокаў, то ён таксама вельмі неабходны нож. Ёсць паўкруглыя стамескі, вось гэтая стамеска, яна для мяне асаблівая, я яе набыў яшчэ калі быў вучнем у школе. Ну, зараз ёсць магчымасць, ну, для тых, хто пачынае, ёсць магчымасць набываць інструмент, ён ёсць і недарагі, ёсць і вельмі дзяшовы, і можна пачынаць з нейкіх невялікіх аб'ектаў, там, з драўляных упрыгожванняў, напрыклад. Дзе браць сам матэрыял, то, ну, напрыклад, вось гэтая бяроза, гэта проста дровы, якія калісь я замовіў, бярозавыя дровы, і выбіраю тыя кавалкі дрэва, якія больш пасуюць па памеру, часам па форме, для таго, каб зрабіць той ці іншы выраб. Калі жадаеце, то дрэва так можна знайсці. Можна і ў лесе знайсці, можна і ў краме набыць нейкі матэрыял. Ось. Можна і дровы замовіць, калі ёсць такая патрэба і магчымасць, ось, і каб печку натапіць, і каб нешта прыгожае зрабіць. Як казаў Спіноза, свабода – гэта асазнаная неабходнасць. Вось. Ну, з гэтага пункту гледжання, то есть, калі ў мяне шмат сіл і энергіі, я адпачыўшы, то мяне не стрымаць, і я магу зрабіць нешта вельмі вялікае. Вось. Калі лёс так или час складваецца, што я павінен, ну, недзе ў іншым накірунку прыкладаць даволі шмат высілкаў, і ну, тады я натуральна схіляюсь да больш малых форм, якія я магу там зрабіць вось вечарамі цягам некалькі дзён, вось, і атрымаць ужо нейкі вынік, некую вось для сябе эмацыянальную таксама падтрымку, ну і асалоду. Калі ўжо там родныя, калі сябры кажуць, што гэта добра і прыгожа, ну, з'яўляецца нейкая там упэўненасць, разуменне, што, ну, ты рухаешся ў нейкім правільным накірунку. Вось. А што датычыцца, ну, вось такого больш сённяшняга перыяда, то так я раблю як рамеснік, раблю для сябе, раблю для сяброў, раблю на продаж і раблю таксама на нейкую дабрачыннасць, ну, дабрачынныя мэты. Ну, творы паціху, як кажуць, знаходзяць тых, каму яны даспадобы, і, ну, я крыху сачу за іх лёсам, калі гэта атрымліваецца. Вось, напрыклад, была ў мяне сям'я дамовых сычыкаў, такія совушкі дзве, вось, закаханыя адзін у адну, вось гэтыя совы, і яны спярша паляцелі ў Аўстралію, там пабавілі час на моры, на акіяне, вось потым вырашылі вярнуцца зноў у Еўропу, і зараз, наколькі я ведаю, яны жывуць у Рызе. Вось. Ну, былі падносы, якія там з'язджалі ў Швейцарыю, у Польшу, у Чэхію. Хачу звярнуць вашу ўвагу на вось гэты выраб. Гэта выключна для сябе. Проста, ну, на гэтым паверсе я рабіў рамонт, вось з'явілася падлога, сцены, але трэба было нейкі акцэнт, удыхнуць нейкае цяпло у памяшканне, і я вырашыў зрабіць такі сервант, хоць я ніколі раней не рабіў, ну, такой мэблі, ну, але вырашыў, што для сябе я магу дазволіць такі эксперымент. Вось, ну, і вот нешта атрымалася. Сваю ролю он выконвае.
функцыянальную. Ну і таксама, што самае галоўнае для мяне ў данным выпадку, это тое, што ён распачаў, ну, і задаў нейкі стыль, што ли, аздаблення. Ну, вось пасля шафы вырашыў, што нам яшчэ патрэбен стол для святочных нашых вячэр, для таго, чтобы адзначыць некую падзею. Вось, ну, стол ён па матывах вось этих рабінавых перагукаецца з шафай. Вось таксама здесь прысутнічаюць птушкі. Вось такая раслінныя матывы. Ну і паколькі ён мае такую форму овальную, то есть я таксама тут стылізаваў як бы дрэва жыцця, па сутнасці, на якім змяняюцца 4 пары года. Вось тут можна пабачыць гэтае дрэва, гэтую рабіну і ўзімку, і ўвесну, і летам, і восенню, вось, і таксама прысутнічаюць птушкі. Вось, ну, аздоблена і асноўная паверхнасць стала, і ножкі, ну і таксама, мне здаецца, атрымаўся такі вось акцэнт, за якім нам сям'ёй, сябрамі прыемна сядзець, і ён дапамагае ствараць тую атмасферу, якую я хацеў, каб яна прысутнічала ў доме. Робіцца гэта ўсё проста, хто жадае, можа паўтарыць, і каб працягнуць вось гэту тэму прастаты, то я таксама хацеў бы паказаць вось гэты твор, я яго вельмі люблю. Тут ўсё проста ў сэнсе, што жабка скочыла, стварыла прыгажосць. Ну і ў гэтым сэнсе, напэўна, гэта ёсць асноўная ідэя, што прыгажосць яна побач, яна простая. Люблю глядзець сам вось на гэты твор, дапамагае гарманізаваць думкі, пачуцці, набыць адпаведны настрой. Ёсць вось такі у мяне бусельк. Вось ён даволі таленавіты. Можа вас прывітаць крыльцам і пахадзіць, пасядзець, кніжку разам з вами пачытаць. Люблю гэтую птушку, яна простая і ў той жа час цікавая. Перш за ўсё я хочу сказаць, што я сябе майстрам не лічу. Я для сябе гэтую справу адкрываю кожны дзень, і кожны дзень раблю нешта інакш. Вось мои там нейкія працы, творы, яны, спадзяюся, таксама мяняюцца разам са мной. Вось майстар, ну, есть такое выказванне недаслоўнае, што чалавек гэта той, кім яго лічаць, ну, іншыя людзі. Вось, таму, ну, калі людзі захапляюцца чымсьці, ну, чыйсьці творчасцю, ім падабаецца, і чалавек этой дзейнасцю, ну, займаецца нейкі там, ну, на нейкай больш-менш там пастаяннай аснове, то, ну, напэўна, гэта сведчанне таго, што, ну, ён майстар, раз, ну, людзі так лічаць.